Я знаходжуся на цікавому місці у городі Красноярску. Тут за моєю спиною є така часовня Параскевої Пятницы. Але раней тут была Караульная гора. Гэта так называлася Караульная гора, тому што у жніўні 1628 года, калі атряд казакоў под кіраўніцтвам беларуса Андрэя Дубенскага, шляхціча со Смоленскага, яны заснавалі тут астрог і на вусці рекі Качы, якая упадала у Енисей. І тут яны заснавалі астрог, але на гэтым узвышшы яны пабудавалі драўляную старажывую вышку, вежу, каб папярэджваць жыхароў астрога пра набегі всяких племён, тому што племёны мясцовыя сібірскія вельмі часта рабілі гэтыя набегі, і тут было не дуже добра казакам. Першыя гады, калі тут заснавалі гэты астрог. Такім чынам, а пасля гэта драўляную гэтую старажывую вежу замянілі на такую часоўню Параскевай Пятніцы. Гэта ўжо адбылося ў сярэдзіне 19 стагоддзя. Такое цікавае месца ў Красноярску. Ну а за мной там ідзе так называемая унізе взлётка. Стрелка. І гэта стрелка. І там унізе сучасны горад, але ў старыя часы там якраз стаяў астрог.